животворний Творця зор, світло життя і нашу зор, о, Откупитель всей земли, молитвы наши Ты прими, пред моцей Божей Ты схили свои колени и моли. Земля и небо хай пяют, пророчать и пашану шлють. Земля и небо хай пяют, пророчать и пашану шлють. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сёння переживаем третью неделю Адвенту, неделя радости. Сапраўднай радасці Божай, якая сёння напаўняе усе нашыя сэрцы. Радасць вынікае з таго, што паступова мы набліжаемся да свята Божага нараджэння і верым, што сам Бог прыйдзе ў хвале, каб нас бавіць. Нядзельная Эўхарыстыя – гэта найвялікшы цуд прысутнасці Пана Бога сярод нас, калі мы яднаемся з ім у святой камуніі. Таму так важна для кожнага прысутнага на святой імшы адкрыць сваё сэрца і цалкам даверыцца свайму збаўцу. Гэта на свяцейшую Эўхарыстыю адпраўляю інтэнцыі памерлага Часлава Юкевіча, 8 гадоў па смерці, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго валадарства ў небе. А на пачатку гэтай святой Эўхарыстыі узнаем свае грэхі, каб годна скласці, і падзякуем за тыя ласкі і благословлення, якія мы атрымалі ў гэтым тыдні. Спавядаюся Богу самагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыя вельмі думкай, чинкам и занядбаннем. Віна, моя вельмі вялікая віна. Тому прошу Святейшую, всюди Панну Марію, усіх анёлаў і святых, і вас, браты, и сестры, помолиться за мяне да Пана Божа. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молімся. Боже, Ти бачиш, з якою вірою народ Твой чекає свята нарадження Пана. Допоможи нам подрихтувати наші серце, каб ми з радостю і з хвалюванням святкували таємницю нашого збавлення. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі віки вічні. Амен. Читание книги пророка Исаии. Узрадуется пустыня и сухая земля, и степ узвеселится и зацвете, як шафран. Буде пригожа, цвести и тешиться, радоваться буде и спевать. Слава Либану буде дадена ему, гонор Кармелю и Сирону. Яны убачать славу Пана, велич нашего Бога. Узмацуйте слабые руки, узмацните дрожащие колени, скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь. Вось Бог ваш, помство прийде, отплата Божия, и Он сам приходит избавить вас.
Тады вочы слепых будуць бачыць, і вушы глухіх адкрыюцца. Тады кульгавы, як алень, падскочыць, язык немых усклікне радасна. Выбаўленыя панам вернуцца, і прыбудзе на Сыён з радасным спевам, і вечная радасць адкрые іх галовы. Весяліцеся, веселье і радасць напоўніць іх, а журба і стогмы знікнуць. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Прийди, о Пане, каб усіх нас бавить. Прийди, о Пане, каб усіх нас бавить. Бог навіки заховає вірність, справедливо судить покривджених. Хлеб дає покорним, Пан визволяє в'язня. Прийди, о Пане, каб усіх нас бавить. Пан очі сліпим відкриває, Пан узнімає принижених. Пан любить справедливых, Пан обороняє чужоземцев. Прийди, о Пане, каб усіх нас бавить. Пан сироту і удову підтримлює, а шлях грешних скривляє. Пан володарить навіки, Твой Бог Сіоні з покоління в покоління. Прийди, о Пане, каб усіх нас бавить. Читання послання святого апостола Якуба. «Цярплівымі будьце, браты, ажно да прыйсця Пана. Вось земляроб чакае каштоўнага плоду зямлі і дзеля яго доўга церпіць, пакуль не атрымае плод ранні і позні. Будьце цярплівымі і вы, умацуйце вашыя сэрцы, бо набліжаецца прыйсце Пана. Не наракайце, браты, адзін на аднаго, каб не быць асуджанымі. Вось суддзя стаіць пры дзвярах. За прыклад цярплівасці і великадушнасці, браты, вазьміце прарокаў, якія прамаўлялі ад імя Пана». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Дух Пана Бога на мне, бо Пан намастив мяне обвещать добрую новину Богим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия паводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час, калі Ян пачуў у вязніцы прачыны Хрыста,
паслаў вучня сваіх спытаць яго: «Ты той, які павінен прыйсці, ці нам чакаць іншага?» І сказаў ім Езус у адказ: «Ідзіце і абвясціце яму тое, што чуеце і бачыце. Сляпыя зноў бачаць, і кульгавыя ходзяць. Пракажоныя ачышчаюцца, і глухія чуюць. Памерлыя воскресаюць, і убогім абвяшчаецца добрая навіна. І шчаслівы той, хто не будзе сумнявацца ва мне». Калі ж яны пайшлі, Езус пачаў гаварыць народу пра Яна: «На што выйшлі вы у пустыню глядзець? На трысціну, якая вецер хістае? На што ж вы хадзілі глядзець? На чалавека, апранутага ў мяккія шаты? Тыя, хто носіць мяккія шаты, знаходзяцца ў каралеўскіх дамах. На што вы хадзілі глядзець? На прарока? Так кажу вам, нават больш, чым на прарока. Гэта той, пра якога напісана: «Вось я пасылаю анёла майго перад табою, які падрыхтуе табе дарогу». Сапраўды кажу вам, сярод народжаных жанчынамі не з'явіўся большы за Яна Хрысціцеля, але найменш у нябесным валадарстве большы за яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Умілаваныя ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, сёння мы перажываем трэцюю нядзелю Адвента. Як мы пачулі на пачатку нашай Еўхарыстыі, што гэта нядзеля ў каталіцкім касцёле называецца нядзеляй радасці альбо нядзеляй Гаўдэта, што адносіцца да лацінскага закліку, если перакласці: «Заўсёды радуйцеся ў Богу». Для хрысціян гэта дзень асаблівай радасці, які абвяшчае хуткае прышэсце Хрыста. Пасланне трэцяй нядзелі Адвенту прызначана для таго, каб падбадзёрыць нас, што незадоўга мы будзем святкаваць гэтую радасць нараджэння нашага збаўцы. І літургія гэтай нядзелі сканцэнтравана на чаканні збаўлення. Гэта важная тэма для нас, якая дапамагае нам зноў засяродзіцца. Засяродзіцца на самым галоўным, на Езусе і пошуку нашаму сэнсу яго ўвасаблення ў наше жыццё. Менавіта гэты сэнс становіцца тэмай сённяшняга евангельскага ўрыўку. Евангелие гэтай нядзелі сканцэнтравана на постаці, як мы пачулі, Яна Хрысціцеля, які знаходзіцца ў вязніцы. Пачуўшы пра ўчынкі Езуса, Ян перажывае глыбокі крызіс уласнай такой ідэнтычнасці. І, магчыма, падчас свайго зняволення, хоць Евангелія пра гэта не згадваюць, ён перажывае выпрабаванне веры, а можа і час такой спакусы. І зняволены за праўду, якую, нічого не зрабіўшы дрэннага, але якую ён гаварыў пра вернасць, пра пабожнасць Богу, а таксама і за клопату пра будучыню свайго кіраўніка, ён абвяшчае праўду пра Божы закон. І зняволены ён чакаў свайго прысуду, і, магчыма, ён нават адчуваў яго. І цяпер ён чуе пра гэтыя справы, якія робіць Езус. І Ян загадвае сваім верным вучням ісці да яго і спытаць, ці гэта той Месія, якому ён прыгатаваў дарогу, выраўнаў сцежкі, хрысціў хростам Яновым, падгатавліваў людзей, што прыйдзе збаўца. І Езус не дае яму прамога адказу, а робіць две рэчы, як мы пачулі сёння Евангелія. Першая, ён пасылае яму вартых даверу сведкаў і гаворыць такія словы: «Ідзіце і скажыце Яну, што вы чулі і бачылі». І другое, што ён прадстаўляе свае дзеянні як выкананне прароцтва Ісаі, абвешанае 600 гадоў таму і прагучанае, як мы пачулі сёння ў першым чытанні. «Умацуйце слабыя рукі, умацуйце калені слабыя, скажыце маладушным адвагі, не бойцеся, вось Бог ваш, вось помста, прыйдзе адплата Божая, і Он сам прыйдзе, каб выратаваць вас. Тады адкрыюцца вочы сляпых і вушы глухіх, тады кульгавыя будуць скакаць, а язык нямых будзе крычаць ад радасці». Мілаваныя ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, Езус пасылае яму сваіх вучняў як місіянераў. Праз іх Ян зноў паверыць у слова, у Пісанне і пра Езуса з Назарэту, якому ён прыгатаваў гэту дарогу. Яго адноўленая вера, у сваю чаргу, умацуе і веру яго вучняў,
як мы ведаем, потым яны становяцца вучнямі Езуса Хрыста. Мы жывем у сучасным свеце, і можна убачыць, што духоўнасць усё больш змяняецца такім матэрыялізмам, што мы перад гэтымі святамі Божага нараджэння вельмі часта дзесьці шукаем якія-то падарункі альбо сустрэчы з нашымі блізкамі, але забываем пра нашае духоўнае адраджэнне, пра наша духоўнае жыццё. І для гэтага каляды і Новы год пройдуць, але паўстае такое пытанне: куды я іду? Яно застаецца пасля гэтых святаў. І калі новы падарунак будзе знойдзены, то сэрца зноў спытае у нас пра Пана Бога. І святы Клімент Александрыйскі сказаў: мы называем сябе хрысціянамі, і ўся наша надзея – гэта Хрыстус. Для гэтага, калі Бога не будзе ў нашых сэрцах, цяжка будзе чакаць правільна адказу на гэта пытанне: куды я іду? Калі Божае Слово спакою няма ў нас, цяжка дасягнуць такой гармоніі ў адносінах і з іншымі, і гармоніі з Панам Богам. Калі мы не молімся, у нас няма шанса асвятліць шлях, які нас чакае. І тады надыходзіць страх перад намі будучыні. Што далей? І каб наша радасць на каляды, які мы будзем перажываць, не была такой кароткачасовай, мы павінны падрыхтавацца. Прорак Ісая заклікае нас выйсці ў пустыню, якая павінна квітнець, як мы сёння пачулі. Пустыня – гэта месца, дзе жыццё нябачнае, бо высушаная зямля не дае ўраджаю. Аднак, калі выпадае багаты дождж, нават пустыня пачынае квітнець. Падобным чынам у чалавечым сэрцы. Калі высушаная ў выніку нашага чалавечага граху і аддзялення ад Бога, яна становіцца скамянелым і безжыццёвым. Толькі Божая ласка праз сакраманты, праз сакрамант паяднання і струмені міласэрнасці могуць вярнуць нашае сэрца, нашае жыццё да жыцця, да нашай радасці. На шляху падрыхтоўкі нашых сэрцаў да сустрэчы з Господам у адвенце неабходна наша цярпенне, бо адвент заклікае нас умацоўваць нашу унутраную стойкасць і духоўныя сілы. І дзякуючы гэтаму мы не страцім тады надзеі і адкажам на гэта пытанне: куды я іду, да чаго я крочу. Возьмем, напрыклад, маці Тэрэсу з Калькуты. Яна жыла такім штодзённым жыццём, спатыкаючыся з пакутамі, чалавечымі няўдачамі, смерцю, якую яна видела кожны дзень. Яе душа перажыла цёмную ноч веры, але яна адорвала ўсіх до сваёй дабрынёй. І ў яе кнізе мы чытаем: мы з нецярпеннем чакаем раю, дзе ёсць Бог. Але мы можам жыць у раі прямо тут і зараз. Шчасце з Богам азначае гэта любіць, як Ён, дапамагаць, як Ён, даваць, як Ён, і служыць, як Ён. Дарагія браты і сёстры, можна сказаць, што літургія слова пра Евангеліі Бог вядзе дыялог са сваім народам, кожным з нас, які уважліва і з павагай слухае, але ў той жа час прызнае, што Ён прысутны і дзейсны. Няхай гэтыя дні адвент, якія асталіся, мы будзем прыслухоўвацца да гэтых слоў Божых, каб яшчэ болей адкрыць сваё сэрца на Яго любоў, каб быць тымі слугой для другіх, дапамагаць другім, праз добрыя паступкі, праз нашу усмешку. Бо Божае Слово пранікае да кожнага з нас праз вушы, дасягае нашага сэрца і дасягае нашых рук, каб мы маглі здзейсніць добрыя справы у сваёй сям'і, у сваім асяроддзі, якім мы прыбываем. Амен. Цяпер вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, у адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла,
Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Не сумніваючыся ў тым, што для Бога няма нічога немагчымага, з радасцю і з вялікім даверам скіруем да нашага нябеснага Айца тыя просьбы, якія прыносім Яму ў сваіх сэрцах. Молімся за святы каталіцкі касцёл, каб пад мацярынскай апекай Найсвяцейшай Панны Марыі Ён надзяляў сваіх дзяцей скарбамі міласэрнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўвесь беларускі народ, каб, усведамляючы сваю гістарычную місію, ён паглыбляў сваю хрысціянскую веру, надзею і любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія трапілі ў палон розных цяжкіх залежнасцяў, каб всемагутны Бог умацаваў іх сваёй сілай і дапамог вызваліцца з путаў цяжкіх грахоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за невылечна хворых, церпячых, канаючых, каб яны не ўпалі ў роспач і разлаз самімі сабой у найважнейшы момант свайго жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, асабліва за Часлава Юкевіча, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго валадарства ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молім за нас саміх, сабраных на святой імшы, каб мы ніколі не стамляліся абвяшчаць добрую навіну, дбаць пра хвалу Бога і збаўленне душаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, выслухай нашы пакорныя шчырыя малітвы, якія зараз прыносім Табе. Перамяні наш смутак у радасць і наталі нашыя душы сапраўдным Божым супакоем. Праз Хрыста, Пана нашага. Цешься, землица, гость приходит с неба, что в хутким часе люд помирить с Богом, с тяжкой неволи всех детей Адама сбавить от злого. Тешься, землица, гимн спевай анёлам, слав Пана Бога, ды ускликай весёла, бо ты уже стала не его подножам, а троном Божим. Маліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Дозволь нам, Пане, за даним серцем складати Тобі нашу ахвяру, у якої сповняється Евхаристична таємниця, і дай, каб яна здійснила у нас плен Твоего збавлення, праз Христа, Пана нашого. Амен. Пан з вами, З Духом Твоїм угору серце. зносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча,
усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці з пакорай, прыняўшы цела, выканаў твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зяні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі, ўсімі святымі мы абвяшчаем твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое у воскресенье и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што чыніла згоднымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці за свяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, за святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Бог так нас полюбил, что спаслал нам як Збавителя своего одинородного Сына. Тому мы осмеливаемся казать: Ойче наш, есть в небе, светися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкав супокой дні наші,
Дапамажы нам міласэрнасці Твоей, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моцы, хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку поєднання Божий, тіла і крові який поможи береш Христові на допомогам себе Твоїм, грехи Царю, свету, Княже целых змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. А не варты, каб ты увайшов до мяне, але скажи только слово, будзе оздоровлена душа моя. Под Твои приходим двери, ширим сердцем полной веры, что под видом скрытых хлеба Ты есть Бог правдивый из неба. Зразуметь нам трудно это, каб Сын Божий, Збавца света, я ж так скрыўся усім на диво, и у хосты жил правдиво. Милость Бога заяснела, як змяніў хлеб свое тело, нам покинуў спажываці, каб праз гэта нас збаўляці. Несмяротны, моцны Божа, зразумець Цябе хто можа, Ты для грэшных справядлівы і для добрых милостивы. Хоть анёлы ў небе близко пред Тобою паўшы низко, стяж на твар Твой спаглядаюць, чым ёсць Бог, аднак не знаюць. Над анёлам Бог спрадвеку так не даў, як чалавеку, прыступаць да Бога смела, спажываць яго на цела. А я таго не годен, Пане, каб во мне меў прабыванне. Скажи толькі одно слово, и душу мне збавишь знова.
склоны пред Тобою, ласку май над грешним мною, хай живи з Тобою, Паном, аж на веки вечные. Амен. Witaj Jezu, Zbawca światu, Ty przyjmij nasze śpiewy, молитвы, Божий Сыне. Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны хвалы подяки. О, аллилуйя! Witaj Jezu, Zbawca światu, Ty przyjmij nasze śpiewy, молитвы, Божий Сыне. Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны хвалы подяки. О, аллилуйя! Просім Цябе, літасцівы Божа, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі абчышчаны ад заганаў і падрыхтаваны надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў нашай парафіі адбудуцца адвентавыя, рэкалекцыі у чацвер, пятніцу і суботу. У гэтыя дні запрашаем на святай імшы гадзіне 7, 9 і 18. Таксама наведаем капліцы, а гадзіне 12 будуць святыя імшы ў капліцах. У чацвер у гародніках, у пятніцу ў Маствілішках, у суботу ў Палянах. Сардэчна заахвочваем да ўдзелу ў гэтых пабожных практыках, якія дапамагаюць нам падрыхтавацца да урачыстасцяў Божага нараджэння. Спавядаць будзем падчас рэкалекцыі ад святой імшы раратняй да святой камуніі, пасля ад гадзіны 8:30, пакуль усіх не выспавядаем, вечарам споведь ад гадзіны 17:30. Таксама заахвочваем да удзелу на працягу 3 дзён рэкалекцый, не толькі прыйсці адзін дзень паспавядацца, але таксама скарыстаць з 3 дзён рэкалекцый. Рарата ў нашым касцёле традыцыйна а 7 гадзіне раніцы, акрамя нядзелі. У чацвер святая гадзіна ад 23:00 да паўначы. Падчас адвенту складковыя святыя імшы адбываюцца у суботу а гадзіне 7 з раніцы. Наступную нядзелю пасля кожнай святой імшы будзем благаслаўляць фігурку дзіцятка Езус і батлейкі. У наступную нядзелю святая імша у 14 гадзін у капліцы у Маствілішках. Мои дарагія, яшчэ таксама не заўважыў, забыў аб'явіць на папярэдніх імшах. У панядзелак, 15-й дзень, дзень міласэрнасці, ад гадзіны 14 выставленне Найсвяцейшага сакраменту і а гадзіне 15 каронка да Божай міласэрнасці. У парафіяльным кіоску можна набыць аплаткі, календары і свечкі на вігілійны стол.
Да сакраменту сужанства ў нашай парафіі рыхтуюцца наступныя асобы. Дмітрий Міцкевіч і Ілона Нагель, абодва з Ашмян, аб'ява першая. Александр Зайцаў з Мінску і Кацярына Бернат з Ашмянаў, аб'ява першая. Александр Трапша і Анастасія Тамялоіць, абодва з Ашмянаў, аб'ява першая. Хто ведае аб якіх-небудзь перашкодах паміж гэтымі асобамі, мае абавязак паведаміць мясцовага душпастара. Дзякуем за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла і нашай парафіі. На мінулым тыдні адышлі да пана нашыя парафіяне. Мар'ян Рудэўскі, 89 гадоў, Юзаф Гадліеўскі, 81 год, Віктор Бразоўскі, 44 гады, Геннадій Карпович, 77 гадоў, Ірына Кетрыс, 37 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Даверым новараспачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Чанстахоўскай. Тваёй абароне аддаёмся, святая Богородица. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Традыцыйна у трэцюю нядзелю адвенту благаслаўленне атрымліваюць маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, таму калі такія ёсць у касцёле, сардэчна запрашаем бліжэй да алтара, каб атрымаць благаслаўленне. Христос Пан, благословленный плод лоня Марии, праз таямніцу свайго целаўлення удзяліў свету ласку і міласэрнасць. Аддадзім яму належную пашану і ўсклікаем да яго. Будь праслаўлены за сваю міласэрнасць. Будь прославленный за свою милосердность. Ты стаў чалавекам ва лоне Дзевы Марыі, каб мы сталі усыноўленымі дзецьмі Божымі. Будь прославленный за свою милосердность. Ты праз Марыю Панну благословленную між жанчынамі атачыў пашанай усіх жанчын. Будь прославленный за свою милосердность. Ты на крыжы даў касцёлу за маці тую, якая цябе нарадзіла. Будь прославленный за свою милосердность. Ты праз службу многіх маці узбагачаеш свой касцёл новым патомствам і памнажаеш яго радасць. Будь прославленный за свою милосердность. Молімся. Пане Божа, стварыцель усіх людзей, Твой Сын, Мойцла Духа Святога, нарадзіўся з Панны Марыі, выплаціў даўні доўг першароднаму граху і адкупіў чалавецтва. Прымі ласкава пакорныя малітвы сваёй слугі, якая просіць аб шчасці патомства, якое павінна прыйсці на гэты свет. Няхай шчасліва народзіць сваё дзіцё, каб увайшло да супольнасці Тваіх вернікаў і праз святыя паводзіны заслужыла вечнае жыццё. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. А цяпер прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Пан Твоим. Няхай благасловіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амин. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Прийди, ми Тебе чекаєм, прийди, так як нового дня святло, кличем прийди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Прийди, ми Тебе чекаєм, прийди, так як нового дня святло, кличем прийди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Ангел Панський звістував Панні Марії, і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки,
Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, няхай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай ему, Пане, а світло вічне нехай йому світить. Вечный odpoczynek дай ему, Пане, а світло вічне нехай йому світить. Вечный odpoczynek дай ему, Пане, а світло вічне нехай йому світить. Амен. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.